Знутры розная. Першая персанальная выстава мастачкі Ірыны Цагельнік. Яе ідэю выношала каля 3 гадоў. Мастачка заўсёды марыла зрабіць штосьці новае, знайсці такі падыход, які б дазволіў зрабіць абстрактнае мастацтва больш зразумелым для чалавека, які не мае мастацкай адукацыі. Шукала шляхі для стварэння непарыўнай сувязі выяўленчага мастацтва і музыкі. Сначала приходит идея, потом, после того, как пришла идея, честно скажу, я подбираю музыку. Долго и упорно, которая соответствует вот моей идее. А потом я пишу. Только потом, без музыки никогда. То есть у меня источником вдохновения прежде всего, если не люди, не события, то очень важную роль всегда играла музыка. Абстрактныя работы Ірыны – гэта візуальны рэбус. Першы ключ да яго – назва карціны. Для тых, каму гэтага недастаткова, і тых, хто хацеў бы больш паглыбіцца ў ход думак мастачкі, Ірына прапанавала яшчэ некалькі падказак. Кожная праца забяспечаная 2 QR-кодамі. Адсканаваў іх, можна атрымаць разгорнутае апісанне канцэпцыі і праслухаць аўдыётрэк, адпаведны настрою карціны. Простая маніпуляцыя дапамагае гледачу больш поўна адчуць эмацыйны стан, які перадае мастачка. Благодаря вот этой выставке хочется как-то призвать администрацию города, возможно, каким-то образом сделать так, чтобы в выставочных залах, галереях, там, музеях был бесплатный Wi-Fi, чтобы человек мог бы, вот благодаря такой маленькой штучке, как QR-код, мог бы легче находить информацию. Весь мир развивается, почему бы и нам не начать развиваться? Адна з любімых работ мастачкі – цяперашняе, прошлае, будучае. Вока сімвалізуе чалавека, які сочыць за тым, што адбываецца. Чырвоныя адценні за вокам – гэта захад ці прошлае. Жоўтыя колеры – сонца ці светлае будучае. Ланцуг паміж прошлым і будучым і ёсць цяперашняе. Музыка стварае настрой і з галавой акунае ў працэс творчасці. Калі Ірына піша карціну, з часу разважаць аб выбары фарбаў, форме мазка, кірунку руху пэндзля няма. Як толькі прыходзіць ідэя, хапае тое, што ёсць пад рукой. Почему графика? Вот там вот висит очень много работ ручкой. Потому что идей было много, возможностей в плане денежных, финансовых не было. Это были своего рода задумки, то есть это были эскизы к будущим работам. Изначально я думала, что я к ним вернусь, то есть воплощу это в масле. Но потом я поняла, что у меня слишком много здесь новых идей, чтобы возвращаться в прошлое. То есть это останется уже, видимо, так, как оно есть. Работая акрылам і маслам, Ірына піша каля 3 гадзін, а вось графіка – працэс даволі доўгі. Палавінкі цэлага і адзінства – гэта прысвячэнне бацькам. Дзядуля, які пляце кашолку, успаміны пра блізкага чалавека, якога ўжо няма. На карцінах няма твараў. Самае галоўнае – прастата, момант. І неважна, чым гэта напісана. Именно в них заложены, наверное, самые такие глубокие идеи. Поэтому то, что они, конечно, так по-простому выглядят, к ним надо подходить, и, возможно, эти QR-коды заставят остановиться. У нас привыкли просто разделять красиво и некрасиво. Не так. Либо есть там идея, глубина, искренность, либо там ее нет. Потому что жизнь наша, вообще все вокруг нас, оно очень редко бывает красивым или некрасивым. Оно либо там есть какая-то глубина, либо там ее нет. І хаця выстава ў падобным фармаце для горада рэдкасць, у наведвальнікаў незвычайны падыход знайшоў станоўчы водгук. Здесь есть очень сильные работы, которые меня по-настоящему искренне зацепили, и приятно порадовали. Ну и то, что она использует такие инновационные технологии с QR-кодами, тоже это порадовало и интересно. Очень часто, посещая выставки, ты проецируешь на картины свои переживания и свои мысли, а тут у тебя первоисточник в ушах. Нигде, в принципе, здесь в Бресте не видел такой вот очень хорошей интеграции визуального и аудио. Здесь это очень хорошо сочетается. Плюс у этой выставки есть очень такая хорошая харизма, такая сильная, мощная. Апынуцца сам на сам з музыкай, напісанай фарбамі, можна ў выставачнай зале Брэсцкага грамадска-культурнага цэнтра да 26 сакавіка.
Зима пакрыху адступае, снег з белага становіцца шэрым, даўжэе дзень, ледзяшы на сонцы ператвараюцца ў капель. І неяк не па-зімоваму спяваюць птушкі. І нават калі нас яшчэ чакаюць халодныя дзенькі, усё роўна адчуваецца – вясна блізка. А значыць, прыйшла пара яе сустракаць, як некалі спрадвеку рабілі нашы далёкія продкі. Ой, бородейку, зелёне деревку. Звычайна клічуць вясну ў канцы сакавіка, пачатку красавіка. Нават ёсць прымаўка такая: на мацея дарога пацее, на саракі дрэвы адпушчаецца, на Алексея рыба хвастом лёд ламае, а на Добравешчане бусел прилятае. В нашем именно селе весну гукали, як когда-то то на Бородейка. Это співали Бородейки, песни весенние. Вот тогда уже начинался весенний обряд. 22 марта это Сорокосвятые. На Сорокосвятые пекли вот такие вот жаворонки и кликали жаворонку. Месца, дзе праходзіць гуканне, заўсёды відаць здалёку. Перад гуканнем вясны, як правіла, упрыгожваюць тое месца, дзе яно будзе праходзіць. На дрэва вешаюць рознакаляровыя стужкі і фігуркі птушак. Самаробных птушак заўсёды вешалі як мага вышэй. Лічылася, што только ляцеўшыя на поўдзень птушыныя хутчэй іх заўважаць. Яркія стужкі на дрэвах азначалі красаванне. Нашы продкі думалі, што дрэвы заразяцца весялосцю і яркасцю стужкі, таму хутчэй раскрыюць пупушкі. Песні барадайкі, закліканне жаўрукоў і веснавыя гульні. Жыццярадасны і аптымістычны звычай на агразядзібу стулу ў Прыжанскім раёне прывёз сямейны калектыў сёсцер Лук'яновіч з Драгічыншчыны. Перша дивонька, молода голічка, гей, молода голічка. Друга дивонька, молода манічка, гей, молода манічка. Третя дивонька, молода Настічка, гей, молода Настічка. Збиралися дівчата. Раніше в нашому селі була річка. Вони йшли до річки, садились у човни, плили в човнах по воді і співали ті пісні бородайки. Но вони чути було далеко, тому що по воді ішли, як кажуть, по місному ведра. Значить, далеко було чути ці пісні. І от це вже весна. Раз співають бородейки, вже приходить весна. Сяляне рабілі вогнішча са старызны і спявалі каля яго песні вяснянкі. Яе спальванне сімвалізавала развітанне з зімой, аднаўленне міру, амалоджванне прыроды. Адным з першых кожную вясну прылятаў жаўрук. Менавіта ён і лічыўся вястуном вясны. Традыцыйна ў гэты дзень выпякалі птушачак з цеста з вочкамі і разынкамі. Гэтыя булкі так і называліся жаўрукі. 40 жаўрукоў рабілі з постнага цеста, без ужывання малака і яйкаў. Часта ў адзін з іх запякалі саракоўку, 20 капеек або іншыя рэчы, пярсцёнак ці трэску. Усі вместе разбираем наших жаворонков. Высока трымаючы булкі ў руцэ, бегалі дзеці па вёсцы. Нанізвалі іх на пруток, залазілі на дах і спявалі веснавыя песні. Такія смачныя выпечаныя птушкі павінны былі прывабіць вяртанне птушак сапраўдных, а з імі і вясну. Потым рытуальнае печыва з'ядалі. Жавороночки, прилетите, весну красную принесите, бо весна нам надоела, увесну нас поила. На каждую неделю после там уже коляд отсчитывается, в якую неделю должна птушка якая прилетіти. Вот на Сорокосвятые, значит, жаворонка зовут. На Благовіщені Буська. Там зозуля тоже должна в определенное время закує. Все их было вот именно для каждой птушки была своя неделя. Звычайна ўдзельнічалі ў абрадзе ўсёй вёскай, вадзілі карагоды, гулялі і смяяліся, каб паказаць, як вясне будзе тут добра. Капана, славі муха, не нас
Наши продки верили, что весну приносят на своих крылах перелетные птушки. Глиняные и соломяные, драуляные и тканковые, яны были собраны на тематичном пленэре «Сараки» с коллекцией не только выбитных белорусских майстров, але и замежных ремесленников. Вось гэтыя птушки, свистульки, я набыла у майстра Павла Пяховского з Польши. Утульно примостилась на галинке яблони дивная соломяная птушка знакомитой майстрыхи Алены Лось. С драўляных дошчачак глядзяць строкатые птушиные Марии Кулецкой. Я б хотела особенно сказать про птушек, якія нам подарив майстер з Берасці Валера Марчук. Он до кожного года робіць нешта у гонар того года, які будзе наступаць. У мінулым, здаецца, годзе он подарив мне гэтую птушечку, гэта певень. Важно пазірае у вышыню ворона, а вось парочка закаханых птушак моцна злучыліся у абдымках. Яны з двух боков, так можна разом падуць. Это Солигорск, Микола Протасеня. Вельмі цудоўная свистулька, невероятная. Чему мы ее поставили? Потому что мы збирали все, что связано с птушками. Вот это такие маленькие птушки, хоть и они на таким, бачите, горном козле. И тут падуть, и тут. З горада Скапін Разанской области прилетела скапа Тетяны Головановой. Побач приземлилася чарада свистулек Василя Савича з вёскі Богданаў Калунецкага района. Птушки паўсюль зазіраюць нават у вокна культурна-адукацыйнага цэнтра «Вясковы рэнесанс», а ў ім певень, курка, дзяцел, зробленыя ў тэхніцы валяня з лямцу Наталья Глівецкай. Это птушка Веры Гаврилюк. Это человека, который адрадзіў беларускую саломку, и она уже давно не жыве, але она жила ў Берасці, менавіта мы ганарымся гэтым. Гэты журавель выканаў майстар-разьбяр з Кобрынскага района, з Барысава Вячеслав Дородько. А гэтыя незвычайныя чайкі зроблены з гэтых вставак у абутак. Это такі, бачите, які можна погляд незвычайны знайсці таких рэчах. Жаўрукі з калекцыі Владимира Чыквіна умеюць варушыць крылами. Побач з імі расцвітаюць вясновыя кветкі. Захотелось уже тепла, уже холоду много, в душе тепла. Я уже человек не вельми молодый, але тепла хочется, завжди хочется. Тем больше вокол, и сумму много. Хочется, как больше радостных тваров было. Весна идет, люди прочинайтесь от зимы, несите добро. І ўсё ж сярод разнастайнага птушынага сямейства адзіны яго прадстаўнік асабліва дарагі сэрцу Ларысы Быцко. Чему она мне такая страшно дорогая? Потому что она прилетела со Швеции, и это уже, ведаете, международный гиль. Але акрамя гэтага яшчэ гэтую птушку я зрабіла разом со шведским орнитологом. Мы настойвали сегодня падчас гукання весны, каб наши гости, которые приехали на гэтае гуканне, нешта выканали своими руками. Потому что так яны поглядели, прыгожыя там уражанні, некие такие станоўчыя. Але калі ты яшчэ нешта зрабіў своими руками, то яно застаецца тады надоўга. У адным куточкі Тацяна Лук'янюк распавядае гасцям, які непросты шлях праходзіць саломка, пакуль не пераўтварыцца ў птушку. У другім пад наглядам Марыі Кулецкай аздабляюць сурвэткі ўзорамі з дапамогай дошкі клішэ з рэльефным малюнкам. Побач бясформенныя камячкі гліны набываюць абрысы птушак. У кожнага часу свае традыцыі, святы. Можа, хто і запытае, а навошта нам гэтая даўніна? Адказаў шмат. І самы галоўны – прыгожа, шчыра, незабыўна, для сэрца, розуму і душы. Тое, чаго нам так не хапае ў імклівай прагматычнай рэчаіснасці. Мы сейчас с вами пойдем, будем заправлять, набивать
Народная творчасць не мае моўных і геаграфічных абмежаванняў. Яскравы доказ таму культурная спадчына дзвюх краін-суседак – Беларусі і Украіны. Праект «Народная творчасць без межаў» яшчэ раз пераканаўча доказаў гэта. В целом весь проект направлен на развитие традиционной культуры и популяризации малоритского костюма, нашего малоритского строя, который один из самых ярких вообще не только Брещины, но и в целом Беларуси. Вельмі прыемна, што убачыць нашы суседзі з Украіны, з Ратна на працягу 3 дзён тут на маларыцкай земле будзе спрыяць далейшаму развіццю гэтага віда мастацтва не толькі на тэрыторыі Брэсцкай вобласці, але на тэрыторыі нашай краіны. У Маларыцкім раённым доме народнай творчасці украінскія суседзі пераймалі назапашаны гадамі ткацкі вопыт у беларускіх майстроў. Беларуска-украінскім праектам «Народная творчасць без межаў» прадугледжана цэлая серыя майстар-класаў. І зараз вы можаце назіраць за тым, як маларыцкія майстрыхі дзеляцца вопытам з суседзямі-украінцамі. Вядома, ніякага ткацтва не атрымаецца, пакуль не запраўлены кросны. А працэс гэта карпатлівы і працаёмкі, патрабуе не аднаго дня. Один человек никогда один не заправить кросно. Я помню в детстве моя мама заправляла с бабушкой. Вот как они сновали, как это. А потом они уже согласно вот эти гиб распределяли полотно, сколько займет один человек, а сколько другой. Таму, як і належыць, пачалі з самых азоў. Ткачыха павінна цвёрда ведаць, які выраб яна будзе ткаць. Для ручніка, напрыклад, шырыня асновы складае 7-8 пасм. Заправляются кросно, это начинается с основания основы, затем навивание на кросно основы, затем закидание, это будет заправка в берда и в ниты. Валентина Струнец з задавальненнем дзеліцца ведамі з украінскімі гасцямі, пакуль што не ўмудронымі вопытам у ткацкім рамястве. А каб унікнуць ва ўсе мудрасці ткацкага мастацтва, самой Валентине спатрэбілася ажно каля 3 гадоў. Учиться надо долго, потому что всякие бывают нюансы при самой заправке, при ткачестве и разные технологии ткачества. Для того, чтобы я себя назвала, что я уже умею ткать, то это надо изучить не одну технологию. Раіса Дардзюк з сяла Кортэлісы Ратнаўскага раёна за кроснымі сядзіць не ўпершыню, але ж сама ткаць не ўмее. Шмат гадоў рамяством гэтым займаецца яе свякроў. Раніше вона навіть і просила нас навчитися цьому. Ну, звісно, ми, як це не модно було, відійшло. Ну, коли з'явився такий проєкт, я зацікавилася і вирішила приїхати сюди, навчитись того ремесла, яке знає ремесло моя свекруха. Для іншых жа удзельніц праекта ткацтва гэта цэлая новая дзіўная навука. Це мистецтво для мене зовсім не знайоме. Зовсім. Я навіть не бачила ніколи, як цим займаються, ні цих станків, нічого, ні бабусі в мене не ткали, ні родичі. То і в цьому складність заключається. Багато нових термінів, багато всього нового. Можливість навчати дітей чомусь такому новому і забутому, тому що це ремесло, яке забувається, а хочеться, щоб про нього наступні покоління пам'ятали. Серыя майстар-класаў не прыпыняецца ў сценах Маларыцкага дома народнай творчасці. Яна працягнецца, толькі ўжо ў Валынскай вобласці. Когда мы заправим им кросно, поможем, когда мы им покажем само движение вот по ножам, потому что орнамент заправлен в ниты, а хождение по ножам, получается, образует вот этот узор. Движение по ножам, да, все это будет, но сама заправка – это тяжело. Летом маларыта рыхтуецца сустрэць шматлікіх гасцей на міжнародным пленэры ткачоў. І гэта добрая нагода, каб прадэманстраваць усе самыя лепшыя праявы самабытнай культуры.